Здароўкі народ, вітаю новым відэа на канале Белгеймінг. Нагода пагутарыць гэтым разам, на мой погляд, мега файная. Справа ў тым, што літаральна днямі выйшла, здаецца, адзіная за доўгі час гульня, якая яшчэ да рэлізу выклікала ў мяне цікавасць. І гэта, канешне ж, Індіана Джонс і велізарнае кола, альбо, як кажуць у Англіі, Great Circle. Спачатку Сталкер 2, потым Індыяна. Ну, гэта проста некае свята для міленіалаў. Стаў падабайку, калі я чуў сабе на свае каля 30, калі ўбачыў адносна маладога Харрісона Форда. Ідэя гэткіх прыгод недзе ў экзатычных мясцовасцях, будь то дзікія джунглі ці бясконцыя пясчаныя дзюны, сама па сабе не новая. Але папулярызаваў гэты ўмоўны паджанр адвенчараў менавіта Індіана Джонс. Першы фільм выйшаў ажно ў 81 годзе. І з таго моманту кінасусвет харызматычнага гісторыка-авантурыста прайшоў доўгі шлях. Ён налічвае 5 фільмаў, сярод якіх звычайна даюць перавагу першым 3 часткам. Але, як на мой погляд, у параўнанні з апошняй 4-й яшчэ была нічога. Ужо проста неяк шкада старыка Форда ў коле лёсу. І як бы то ні было, гэта ўсё яшчэ цудоўная фільмаграфія. Цісні падпіску, калі твой улюблены персанаж у зорных войнах быў Хан Соло. Што ж, пакінем пакулькі на крытыку профільным спецыялістам. Нас зараз цікавяць гульні, а з гэтым у франшызы, нягледзячы на яе доўгае існаванне, было, на жаль, так сабе. Насамрэч, першая гульня, што дала той самы экспірыенс экзатычных прыгод у пошуках скарбаў, была Лара Крофт. Tomb Raider выйшла яшчэ ў 1996 годзе на першай PlayStation і была хутчэй як тэхна-дэма тагачасных 3D-тэхналогій. Зараз гэтая франшыза налічвае ўжо 12 гульняў. Было і некалькі фільмаў рознай паспяховасці, і, нягледзячы на падабенства да сусвету Індыяны, Лара мае свой уласны шлях, які я магу разабраць для вас пазней, вядома, калі папросіце ў каментарах. Але ў галаву прыходзіць яшчэ адна знакамітая гульнявая серыя ў тым жа сеттынгу – Uncharted. Частковы эксклюзіў Sony пра прыгоды Нейтана Дрейка, што таксама ў пэўным сэнсе знакавая гульня. Мае каля 4 частак і адносна свежы фільм. І калі ў гульнявых альтэрнатыў Індыяны ўсё была амаль заўсёды неблага, то самому Індыяне на адмену фільмам з гульнямі пашанцавала крыху менш. Да сённяшняга дня мы мелі кіпу гульняў на тагачасных платформах тыпу Atari, DOS, NES, SNES і гэтак далей, якія ў асноўным уяўлялі сабой звычайныя стылізаваныя аркады, але былі і больш-менш цікавыя самабытныя тайтлы, тыпу рэтра-адвенчуры Індіана Джонс і Лёс Атлантыды ці вялікія прыгоды Індіана Джонса. Але гульні платформ пакалення 3D не мелі сур'ёзнай папулярнасці, а іх было 3. Індіана Джонс і інфернальная машына 1999, Індіана Джонс і храм імператора 2003 і не, гэта не спін-оффы па Вархаммеру, ну і Індіана Джонс і каралеўскі посах 2009. І калі вы ніколі не чулі аб гэтых гульнях, то вы не адзінокі. Але варта закарнуць і самае лепшае, што здаралася з гульнямі па Індыяне. Гэта лего-адаптацыя. Гульня ў сваім гумарным пластмасавым стылі паўтарала сюжэт усіх фільмаў і знайшла месца ў сэрцах многіх фанатаў кіно. Да таго ж яна існуе на шмат якіх платформах. І нават версія для PSP нічым не адрозніваецца ад старэйшай версіі. Дарэчы, калі любіце такое, таксама зацаніце гэты шэдэўр. І вось мы падабраліся да велізарнага кола. Гульня не паўтарае ніводны фільм, але робіць пэўныя спасылкі. Дзеянні гульні адбываюцца ў 1937 годзе паміж падзеямі, паказанымі ў першым і трэцім фільмах. Яны ж у пошуках страчанага каўчэга і апошні крыжовы паход адпаведна. Як у фільмах падзеі адбываюцца да пачатку Другой сусветнай вайны. Пасля крадзежу артефакта з каледжа Маршал, археолог Індіана Джонс адпраўляецца ў Ватыкан для расследавання. А далей без спойлераў, толькі скажу, што на гэтым моманце і пачынаецца класічная гісторыя пра Індіану Джонса, напоўненая галаваломкамі і даследаваннямі. І на гэтым можна крыху падрабязней. The Great Circle – гэта гульня ў жанры экшн-адвенчар, але таксама змяшае элементы стылю іншых гульнявых жанраў. Гульнявы працэс ідзе з выглядам ад першай асобы, што спрыяе паглыбленню, але перамыкаецца на выгляд трэцяй асобы ў некаторых гульнявых сцэнах. Маецца праходзіць гульню ў стылі стэлс, але часамі уступаць у адкрытыя баі з супернікамі. Тут няма адкрытага свету, але ёсць досыць маштабны ўзроўні з пэўнай колькасцю шляхоў для праходжання. Гульня ніяк не абмяжоўвае ў гэтым выбары. Баёўка рэалізавана ў стылі падобным да, напрыклад, Dishonored. У тым ліку і тым сэнсе, што праходзіць выключна па стэлсу насамрэч больш прыемна і адпавядае першай крыніцы. Па лакацыях раскіданыя розныя рэчы тыпу бутэлек, крыдлёвак, кіянак, дубінак і таму падобных. Можна ўзяць у рукі любую з іх, падкрасіць за спіну
спіну ворага і аглушыць яго, альбо кінуць у іншы бок і проста праскачыць міма. Прастора для фантазіі прысутнічае. Але калі нешта пойдзе не так, не абавязкова грузіць апошняе захаванне. Як у фільме, індыяна ўмее ў бокс і здольны даць адпор на роўных, альбо зноў жа выкарыстаць падручныя рэчы. Аўтэнтычна. На худы канец у якасці апошняга шансу можна дастаць рэвальвер. Хаця гэта і не так эфектыўна, як у якім-небудзь шутары, але ў пэўных сітуацыях гэта можа дапамагчы. Пуга Індыяны Джонса таксама можа выкарыстоўвацца ў баі, альбо для праходжання некаторых перашкод. Некаторыя шляхі на лакацыі першапачаткова зачыненыя і патрабуюць адпаведнага рашэння, каб імі скарыстацца. Напрыклад, дзверы, якія можна адкрыць ключом. Ключ у кабінеце якога-небудзь начальніка аховы. Можна прайсці іншым шляхам, альбо зазірнуць у кожны куток на ўзроўні і знайсці той самы ключ. Праходжанне па стэлсу яшчэ спрыяе наяўнасць касцюмаў, якія можна апранаць, каб атрымаць бяспечны доступ у некаторыя зоны на ўзроўні. Наўпрост як у якім-небудзь хітмане, але мы бачылі такое і ў кіно, таму гэтая фішка тут добра прапісваецца. Таксама ў гульні мноства галаваломак і ў асноўным апцыянальных. Іх можна спакойна абмінуць, але які Індыяна Джонс без гэтых галаваломак і даследаванняў. Дарэчы, кожная рэч, якую вы знаходзіце, будь то які-небудзь ліст, урывак з газеты ці старажытны артэфакт, усё суправаджаецца каментаром ад Інды. Гэта можа быць нейкі факт альбо спасылка на фільм. У цэлым не тое, каб новая механіка, але тут яна адчуваецца як на сваім месцы. Да таго ж, з даследаваннем і пошукам цікавых рэчаў звязана яшчэ адна механіка. Справа ў тым, што тут ёсць пракачка здольнасцяў, напрыклад, папаўненне вытрываласці пры поспешных ліквідацыях. Каб яе адкрыць, трэба знайсці адпаведную кніжку. Каб актываваць кніжку, трэба заплаціць адпаведную колькасць ачкоў даследавання, а гэтыя ачкі даюць якраз за збор розных цікавостак. То бок гульня ўзнагароджвае за тваю даследавацельскую дзейнасць, што, на мой погляд, цудоўна. Як, у прынцыпе, ўсё, што тычыцца атмасферы. Гульня эстэтычна выглядае і гучыць неймаверна крута і аддае духам арыгіналу. Давайце успомнім тыя шматлікія сітуацыі ў фільмах, дзе інды блукае ў цемры з невялікай крыніцы святла, тыпу факела ці запалкі, і ўвогуле тое кіношнае асвятленне. Гульня намагаецца перадаць і гэты мастацкі аспект. І менавіта праз гэта распрацоўшчыкі зрабілі тэхналогію прамянёў святла, якую нельга адключыць, прынамсі пакуль. Таму гульня вельмі патрабавальная да жалеза. Я думаю, што вы ўжо пра гэта чулі. Але нават у рэлізнай версіі цалкам неблагая аптымізацыя, і мая 4060 цягне гульню на сярэдне-нізкіх наладах добра і нават выглядае больш-менш файна. Мяркую, што калі да гульні дойдуць рукі модаробаў, то ўладальнікаў нармалёвых, нават не самых наварочаных кампутараў не будзе тэхнічных праблемаў з гульнёй. А пакуль магу сказаць, што гульня мне вельмі спадабалася. Яна відавочна выклікае ностальгію. Магчыма, у гэтым і быў план Тода Говарда, які спрацаваў. І я магу шчыра параіць яе такім жа аматарам кінафраншызы, як і я, але толькі па вельмі добрых зніжках ці ў геймпасе. Інакш за 10-17 гадзінаў $70 гэта крыху зашмат, нават улічваючы гучную назву. А так гульня цалкам вартая увагі. Тым больш, што зараз не тое, каб шмат класічных сінглавых гульняў па такіх буйных франшызах, якія без усялякіх каралевскіх бітваў ды батл-пасаў. Апошняе з падобнага, што прыходзіць у галаву, гэта Jedi Survivor. Не ведаю, які лёс чакае далейшае развіццё кінасусвету Індыяны, але спадзяюся, што гэты дасведчаны скарбавет яшчэ парадуе нас у такім інтэрактыўным фармаце. А на гэтым у мяне ўсё. Велізарны дзякуй за прагляд і за падтрымку ў выглядзе падабаек, падпісак і каментароў. Працягвайце ў тым жа духу. Цікавых усім прыгод і да сустрэчы!